За апошнія месяцы гомельскі штаб увасобіў у жыццё праект «Блог з свету па іскры». Гэта серыя вертыкальных відэа, дзе простай мовай распавядаецца пра важныя грамадска-палітычныя тэмы. Яшчэ адзін рэалізаваны праект «Жывая стужка памяці». Відэа-архіў, у якім будзе серыя інтэрв'ю з людзьмі з успамінамі пра значныя падзеі. У планах таксама распаўсюджання ўласнай сістэмы аналітыкі контенту. Уже разработана информационно-аналитическая система эксклюзивная, которая может анализировать любой тип контента, будь то текст, фото, видео, звук, на наличие запрещенной информации, экстремистских призывов. Это информационная система интеллектуальная. Ее разработал один из наших активистов. За 3 гады дзеяння партыя прайшла вялікі шлях станаўлення. Папярэдняя праграма развіцця з'яўлялася фундаментам, які аб'яднаў амаль 12 000 чалавек. Новая праграма будуецца на 3 стратэгічных дакументах. Гэта праграма сацыяльна-эканамічнага развіцця, канцэпцыя нацыянальнай бяспекі і закон аб развіцці грамадзянскай супольнасці. Наша концепция, она охватывает действительно от таких важных основ, как защита суверенитета, белорусской самобытности, идентичности, исторической памяти. Это наш общий политический такой манифест ответственности. И принимая ее, мы даем обещание народу Республики Беларусь, что партия «Беларусь» будет максимально содействовать в развитии нашего гражданского общества, являться действительно ключевым эффективным мостом между народом, обществом и государством. Канферэнцыя прайшла ў фармаце канструктыўнай размовы. Былі вылучаны галоўныя аспекты, мэты і задачы партыі ў рамках праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця Рэспублікі Беларусь на 2026-30 гады. Асаблівая ўвага ўзмацненню ідэалагічнай работы і патрыятычнага выхавання.